Его ран на землю по битве твоей. Палаем Отцай, а в устны шепчут: я тебя люблю. Я полюбил тебя до смерти аж, говорить в устны Бога, а я забил тебе своим грехом. Пробач мяне, Христос, и грешный человек забывся, что любовь Его даровала, а Бог хотел, как ты в небе был, и для тебя воскрес, знайди у людях, скеруй свой позив на других беду. Он обещал, со мною будешь в небе, а перши все дня я туды иду. Я полюбил тебя до смерти аж, говорить в устны Бога, а я забил тебе своим грехом. Пробач мяне, Христос, и грешный человек забывся, что любовь Его дорога, а Бог хотел, как ты в небе был, и для тебя воскрес, стоит Христос, заплющивши стякає кров з Его ран на землю, побитый там. Палаем Отцай, а в устны шепчут: я тебя люблю. Я полюбил тебя до смерти аж, говорить в устны Бога, а я забил тебе своим грехом. Пробач мяне, Христос, и грешный человек забывся, что любовь Его даровала, а Бог хотел, как ты в небе был, и для тебя воскрес,
У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Грэх заўсёды спакуслівы, і за кожным з іх ёсць мноства масак. Усе яны выглядаюць выдатна, нявінна, праўдзіва. Апрануўшы маску адзін раз, я атрымліваю устаноўку. Гэта не так і небяспечна. Гэта не шкодзіць, а нават наадварот, дае адчуць сябе нармальным, стварае ўражанне, нібыта я набліжаюся да вобразу, да якога імкнуся, якім хачу быць. Маска нават можа даваць пачуццё бяспекі, але насамрэч яна заўсёды была і ёсць пра фальш, укрыццё. Яна заўсёды пакідае недасыт. Выбіраючы маску, апранаючы яе, я трапляю ў залежнасць. Ужо не я кірую сваім жыццём, выбарамі, але наадварот, мной маніпулюе. Адгэтуль яна мае нада мной уладу. Паразважаю, чаму мне недастаткова таго ведання пра сябе, што я створаны на вобраз і падабенства Бога. Чаму так спрабую штосьці ў сабе выправіць? Адкуль увогуле я ўзяў, што тое, што ў сабе не прымаю, не люблю, не з'яўляецца часткай падабенства да самого Бога? Божа, Ты даў чалавеку магчымасць выбіраць, таму што хочаш чалавечай любові як дабравольнага акту. Навучы мяне выбіраць любоў, як гэта зрабілі твая дарагая маці, адважная Вераніка і Ян, вучань, які застаўся да канца. Божа, дапамажы ўсвядоміць, што толькі ў праўдзе, без маскі, Ты і я разам. Езу, хачу прайсці гэты крыжовы шлях разам з Табой, у сваім сэрцы, спыняцца ля стацый і глядзець. Глядзець не сваім позіркам, але Тваім, без асуджэння. Супастаўляць пачутае са сваім унутраным, разважаць над уласным грахом, шчыра шкадаваць за яго, але не ўваходзіць у знішчэнне сябе празмернай крытыкай і непрыняццем. Стацыя першая. Езус асуджаны на смерць. Маска недатычнасці. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе, бо раскрывши Богу свою, свет откупил Ты. Гэта не мая справа. Мяне гэта не датычыць. Меней ведаеш, крапчэй спіш. Гэтыя словы не раз чуў ад іншых і не раз паўтараў сабе, апраўдваў сваё занядбанне, бяздзейнасць. Паўтараў, бо ўнутранае сумленне дыктавала зусім іншае. Чым гэта ёсць, як недамова са сваім сумленнем? Спыняючыся ля першай стацыі, я не раз разважаў, задаваў пытанні. Ці тое, што Пілат уваходзіць у дыялог з Езусам, не сведчыла аб яго здольнасці распазнаць тое, што вядзе да дабра, да жыцця? Ці жэст абмыцця рук змыў з яго сэрца адчуванне адказнасці? Пэўна, не. Ён стаў нявольнікам сваіх страхаў. Апасаючыся згубіць рэпутацыю і ўплыў на масы, сам падпарадкаваўся тым, хто дыктаваў атмасферу. А можа, палічыў, што не хоча ўваходзіць у гэтую справу, каб канчаткова не згубіць душэўнай раўнавагі. Колькі яшчэ такіх, а можа, можна дадумаць. Я не апраўдваю Пілата, але і не асуджаю. Хутчэй спачуваю, бо маю падобнае. Мае страхі кіруюць мной. Я саступаю ім, не ўваходзячы нават у барацьбу. Я чалавек слабы, паддаюся ўплывам,
якія прыходзяць звонку. Чаму? Можа, таму, што вера ў тое, што менавіта другі чалавек можа штосьці даць альбо забраць. Божа, дапамажы мне не проста бачыць розніцу паміж выбарам з уласнай волі і пад уплывам людзей, але разумець вартасць браць адказнасць за свае словы і дзеянні. Дапамажы, каб мае так былі сапраўды так, а не. Але каб перадусім адважна казаў не злу і быў верны таму, што нараджаецца ў сэрцы ад цябе. Стацыя другая. Езус бярэ крыж. Маскі злосці, упэўненасці. Кланяемся Табе, Пане Єсу Христе. Образ вышему свою, света купил Ты. Вось чалавек, адзін сярод натоўпу, бярэ крыж. Свой, але незаслужаны. Крыж кожнага, хто зараз стаіць у натоўпе, але яго бярэ ён. Робіць гэта шчыра, адзіны праўдзівы ў натоўпе. А людзі побач, замест твараў, маскі злосці і упэўненасці. Але што насамрэч пад імі? Разгубленасць, боязь, здрада? Здрада любові, цана якой крыж. Але вось стаіць любоў і сама нясе крыж, цяжкі і страшны, каб уратаваць тых, хто схаваўся пад маскамі. А хто я ў гэтым натоўпе? Які мой крыж? Пане, прашу цябе, пакажы мне мяне сапраўднага, такога, якім я ёсць у тваіх вачах, каб быць з табой, а не супраць цябе у гэтым віры жыцця. Иисус, Сыне Давида, смилуйся над нами. Стацыя трэцяя. Езус падае першы раз. Маска самаўпэўненасці ў сваёй сіле. Кланяемся Табе, Пане Єсу Христе. Образ вышему свою, света купил Ты. Я так люблю быць моцным, самаўпэўненым і бездакорным. Я апранаю маску сілы, каб ніхто не ўбачыў маёй слабасці. У мяне ўсё пад кантролем. Езус падае. Ён знемагае пад цяжарам крыжа, які нясе за нашыя грахі. Ён мог бы явіць Божую моц і лёгка скінуць гэты крыж, загадаць несці яго анёлам. Але ён не робіць гэтага. Ён падае, дазваляе сабе быць слабым. У гэтым падзенні вялікі урок для мяне. Спадзявацца толькі на свае сілы значыць рана ці позна ўпасці, таму што чалавечыя сілы заканчваюцца. Маска маёй сілы – гэта ўсяго толькі фасад, за якім часта хаваецца ганарыстасць, бо яна кажа: «Я спраўлюся сам, мне ніхто не патрэбны». Падзенне Езуса зрывае гэтую маску. Яно паказвае: сапраўдная сіла заключаецца не ў тым, каб ніколі не падаць,
І не ў тым, каб рабіць выгляд, што мне не балюча. Сапраўдная сіла – гэта давер. Езус падае, але ён не кідае крыж. Ён устае, таму што давярае волі Айца. Пане, Ты ўпаў, каб я зразумеў. Мая сіла не ўва мне, а ў Табе. І толькі зняўшы маску самаўпэўненасці, я змагу дазволіць Табе дапамагчы мне падняцца. Иисус, Сыне Давида, смилуйся над нами. Стацыя 4. Езус сустракае сваю маці. Кланяемся Тебе, Пане Иису Христе. Бязгрэшнае ад нараджэння. Яна не мае масак. Яна такая, як ёсць. Яна чыстая і верная Богу. Яна бачыць, як пакутуе яе сын, і церпіць разам з ім. Які боль адчувае маці, бачачы пакуты свайго дзіцяці. Напэўна, невыносны. Але Марыя не апранае маску нявіннасці і злосці перад тымі, хто гэта стварыў з яе сынам. Не апранае маску жалю да самой сябе. Не наракае і не адмаўляецца ад таго, што адбываецца. Яе сэрца застаецца чыстым і поўным любові. Марыя стаіць побач з сынам, падзяляе яго боль і цяжар гэтага крыжа. Яна пакорна прымае гэты крыж, боль і абсалютна давярае Богу. О, Марыя, здымі мае маскі, адкрый маё сэрца і ачысці яго. Навучы мяне любіць так, як любіш Ты. Дай мне адвагі быць сабой перад іншымі і не хавацца за маскамі. Навучы прымаць Божую волю ў сваім жыцці і давяраць Яму. Иисус, Сыне Давида, смилуйся над нами. Стацыя 5. Сымон Кірынеец дапамагае Езусу несці крыж. Маска безадмоўнасці. Кланяемся Тебе, Пане Иису Христе. Образ Иисус своем светом Стацыя, якая заўсёды падымае пытанне аб шчырасці дапамогі Сымона несці крыж. Жадаў ён гэтага сам, ці яго прымусілі гэта зрабіць? Дапамога заўсёды ўспрымаецца намі як нешта пазітыўнае, станоўчае, натуральна правільнае. Але ці заўсёды гэта так? Можа, я дапамагаю зусім не з добрых памкненняў палегчыць чалавеку часовыя цяжкасці і прыўнесці ў яго жыццё трошкі святла, дабра і цяпла? Можа, я проста хачу здавацца крутым і безадмоўным, заўсёды гатовым на дапамогу? Можа, я проста не магу ці баюся адказаць «не». Можа, дапамагаючы, мы часам проста робім гэта пад маскай крутасці і безадмоўнасці? Езу, дапамажы мне зразумець, калі мая дапамога шчырая, а калі гэта страх сказаць «не», жаданне быць дабрадзейным, калі раблю на сілу. Дапамажы мне быць сабой і быць шчырым, зразумець, што можа мой адказ «не» у адказ на дапамогу часам больш каштоўны і шчыры, чым выпакутаваная і неякасная дапамога.
Стацыя 6. Вероніка витирає твар Єзуса. Кланяємся тобі, пані Єсу Христе. Вероніка мужная, смелая, неверагодная. Менавіта такой мы бачым гэтую прыгажуню. Але што было ўнутры? Што адбывалася ў яе на сэрцы на самой справе? На жаль, ніхто з нас не можа ведаць дакладна, можна толькі здагадвацца. Магчыма, некалі ў дзяцінстве гэту дзяўчыну моцна пакрыўдзілі публічна, ніхто не заступіўся за яе, і менавіта гэта пакінула такі балючы адбітак на яе сэрцы. Вероніка, ці ведала ты, што Езус – гэта Месія? Альбо ты проста ўбачыла ў ім сябе маленькую, на якую жорстка плюнулі ўсе вакол? Гэта не важна. Важна толькі тое, што ты пайшла на дапамогу, нягледзячы на ўсе перашкоды і страх смерці. Ты не была адной з натоўпу. У маім класе цягам усіх 9 гадоў вучобы была адна дзяўчына. Яна была крыху дзіўная, трошкі смешная, не такая, як усе. У дзяцінстве аднакласнікі часта здзекваліся і смяяліся з яе. Часам жартавалі і моцна крыўдзілі. Астатнія, каму гэта не падабалася, маўчалі. Яны баяліся сказаць хоць слова, бо ніхто не хацеў быць ізгоем. Сярод гэтых астатніх была і я. Я была як той абыякавы натоўп, які проста глядзеў на мукі пана і нічога не рабіў. Але некалькі год таму, калі я рыхтавалася да сакраменту канфірмацыі, маё сэрца адкрыла і адразу прыняло Вероніку. Яна мяне моцна натхніла. Зараз у новых кампаніях я стараюся заўважаць тых, хто адчувае сябе няёмка, тых, хто не бачыць Божай прысутнасці, альбо тых, каму проста не хапае ўсмешкі. На канфірмацыі я ўзяла імя Вероніка. Прайшлі гады, але да гэтага часу ў маім пакоі на стале стаіць абраз Веронікі. Я гляджу на яго і кажу сабе, яе мужнасць, міласць і любоў неверагодная. Я хачу прыкладаць намаганні да таго, каб быць падобнай да яе і несці любоў Хрыста ў гэты свет. Пані Езу, прашу, дапамажы, калі ласка, мне і ўсім людзям знаходзіць у сабе смеласць, каб несці тваю любоў і клопат іншым, асабліва тым, хто так чакае і прагне тваёй ласкі праз нас. Стацыя 7. Езус падае другі раз. Маска бязгрэшнасці. Кланяємся тобі, пані Єсу Христе. Гэта ж не грэх, праўда? Я ж у прынцыпе нічога дрэннага не раблю, нікога не пакрыўдзіў, нічога не скраў. Як часта я кажу сабе так, спрабуючы апраўдацца перад уласным сумленнем, ці перад папрокам кагосьці звонку, ці нават проста ў сітуацыі, якая наводзіць на адпаведныя думкі. А можа, я ўжо нават не маю патрэбы пераконваць сумленне, бо праз усё з ім дамовіўся. Тады я, у масцы бязгрэшнасці, быццам ідэальны хрысціянін, які не мае патрэбы ў споведзі, а тым часам я сляпы. У масцы няма дзірак пад вочы. Гэта не мае грахі нясе Хрыстус. Гэты крыж не я паклаў яму на плечы. Такія словы гучаць у маім сэрцы. І гэтыя словы, калючыя і слізкія, я шпурляю Хрысту пад ногі. І, наступіўшы на іх, Хрыстус падае.
Пане Езу, прашу Цябе, выпалі з майго сэрца пыху, каб перастаў я быць сляпы і раўнадушны да ўласнага граху. Сыне Давида, змилуйся над нами. Иисус, Сыне Давида, змилуйся над нами. Стацыя 8. Езус суцяшае єрусалемскіх жанчын. Маска «Я не одна, я як усе». Кланяемся Тобі, Пане Єсу Христе. Як лёгка схавацца ў натоўпе, быць за натоўпам. Я не адзін, не так страшна, не так рызыкоўна. Ці гэта быццё ў натоўпе не становіцца для мяне пэўнай маскай? Я нібыта не маўчу, але і не кажу ад свайго імя. Я частка натоўпу. Адважны, калі адважныя іншыя, баязлівы, калі баяцца іншыя. І гэта мой выбар быць як усе? Але дзе ў натоўпе мая індывідуальнасць? У чым праяўляецца мой асабісты голас? Христос не адмаўляецца ад спачування жанчын. Ён, пэўна, разумее іх, разумее жаночую прыроду, абмежаванасць у тым соцыуме, у якім яны жывуць. Але часам я сам сябе раблю абмежаваным. Замест таго, каб падтрымліваць выбар жанчын, быць часткай натоўпу, Христос звяртаецца да іх са словамі: «Дочкі єрусалемскія, не плачце па мне, але плачце па сабе і па дзецях вашых». Сёння я разумею гэтыя словы так. Езус накіроўвае кожнага ў свае сем'і будаваць здаровыя адносіны там, з людзьмі, якія даручаны, каб стаць добрым дрэвам з добрым плодам, каб напрыканцы жыцця не стаяць са страхам пачуць, чаму называеце мяне Господі, Господі, і не робіце таго, што я кажу. А што кажуць гэтыя словы табе? Иисус, Сыне Давида, смилуйся над нами. Стацыя 9. Езус падае 3 раз. Маска пабожнасці. Кланяемся Тобі, Пане Єсу Христе. Я хожу на святую імшу. Я малюся кожны дзень, складаю ахвяру. Словам, выконваю ўсё, што ад мяне патрабуе касцёл. Я пабожны. І дакладна больш пабожны, чым вось ён. Я захоўваю рытуал. І раблю гэта з каменным сэрцам, бо гэта для мяне нічога не значыць. Я ў масцы пабожнасці. Яна ў мяне для сям'і, для касцёла, для братоў, каб не чапалі, не данімалі. А звонку яна ападае і замяняецца на іншую, бо быць пабожным не ў трэндзе. Што мне тыя запаведзі? Што мне той грэх? А за маёй раўнадушнай спіной Христус падае ізноў, бо крыж усё больш цяжкі. Пане Езу, ажыві маё сэрца, каб быў шчыры з табою і з сабою, каб зразумеў нарэшце, што ты жывы.
Стацыя 10. З Езуса здзіраюць адзенне. Кланяемся Тебе, Пане Иису Христе. Зняць маску не так страшна, боязна убачыць за ёй сябе слабога, надломленага праз свае грахі, паглядзець у твар сваім пачуццям. Але варта назваць іх, не выракацца, не асуджаць сябе за тое, што адчуваю, прыняць як нешта роднае, як частку сябе. Калі зраблю гэта, зраблю крок да вызвалення, да свабоды. Дабро не баіцца адкрытасці перад людзьмі, таму і Езус дазваляе з сябе зняць адзенне. Ён не зважае на то, што знешне яго цела знявечана, запэцкана крывёй, пылам, пляўкамі людзей. Ён не саромеецца свайго цела, якое зараз адварочвае ад сябе позіркі, бо надта цяжка глядзець. Але такі ёсць Бог, Бог рашучы, праўдзівы. Варта ўсвядоміць сабе, што Бог не стварае умовы, якія б надта аблегчылі маю працу. Ён дапаможа мне асіліць мае страхы, сумневы, бо хоча, каб я пазнаў яго, яго любоў, каб ведаў, што нягледзячы на маю нявернасць, ён ніколі не перастае быць побач. У гэтым і ёсць першы крок Бога. Але ён чакае майго кроку насустрач, чакае даверу. Пане Езу, навучы мяне ў малітве здымаць тое, што не маё. Дапамажы зразумець, што вернасць не толькі пра страту чагосьці перад грахом, але і пра набыццё. Стацыя 11. Езуса прыбіваюць да крыжа. Кланяемся Тебе, Пане Иису Христе.
Укрыжаванне. Гэта той момант, калі я здзяйсняю грэх. Гэта той момант, калі звычка апранаць маску перамагла ўва мне. Гэта той момант, калі я свядома бяру ў рукі малаток і цвікі, якімі прыбілі Езуса. Ці не ведаў я, да чаго гэта прывядзе? Ці не думаў я перад гэтым, што, можа, лепш не рабіць гэтага? Ведаў, думаў, але зрабіў. Гэта будзе слабасцю апраўдваць грэх няведаннем. Той жа слабасцю, якая пабудзіла мяне на яго. І вось ён, укрыжаваны маімі рукамі, маёй слабасцю. Прашу, Пане, дай мне мужнасці, каб больш не абражаць Цябе. Даруй мне, Езу. Стацыя 12. Езус памірае на крыжы. Kłaniaimся Tobie, Panie Jezu Chryste. Вось і ўсё. Здарылася тое, чаго ўсе так чакалі. Ён памёр. Я адчуваю сорам і віну за кожны свой грэх, як быццам раны на ўсім целе зрабіў я. Цярновы вянок сплёў і паклаў на галаву таксама я. Так, укрыжаванне было задоўга да таго, як я нарадзіўся. Але час у паняцці чалавека і час у рэчаіснасці Бога маюць розніцу. Таму і грэх, зроблены сёння, мае датычнасць і адкуплены Христом ужо тады. Пане, прайшоўшы побач з Табой 12 стацый, я прыгадаў, як паддаваўся сваім слабасцям, схільнасцям і нават знаходзіў ім апраўданні, як спрабаваў кантраляваць сітуацыі замест таго, каб даверыць іх Табе, як у сварцы з блізкімі не спрабаваў зразумець іх, прыносіў крыўду словам і насмешкамі з кагосьці, як саромеўся прызнацца ў сваёй веры ў Цябе і мноства іншых грахоў, якія прывялі да Твайго цярпення і смерці. Але праўда ў тым, што гэта ахвяра сведчыць аб трыумфе любові, няхай і укрыжаванай. Ці буду я ўспамінаць у сваёй штодзённасці ўсё тое, за што шкадую зараз? Ці буду рабіць крокі да змен у сабе? Езу, я прашу Цябе, навучы мяне памятаць пра Тваю перамогу не толькі ў часе посту, але і ў кожным дні. Дапамажы быць верным Табе, трывалым у слове, дзеянні і думцы. Стацыя 13. Езуса здымаюць з крыжа. Kłaniaimся Tobie, Panie Jezu Chryste. Усё сціхла. Больш не чуваць крыкаў, асуджэнняў, насмешак. Перад крыжом засталіся толькі самыя блізкія і верныя Езусу людзі. Яны прайшлі з ім гэты жудасны шлях, несучы ў сваіх сэрцах цяжар болю і мукаў. Хтосьці здрадзіў свайму настаўніку, хтосьці адрокся ад яго, а хтосьці пабаяўся ісці супраць натоўпу,
Ці знаходжу я сябе сярод людзей, якія не пакінулі свайго збаўцу, не адвярнуліся ад яго? Ці з'яўляюся я добрым сябрам для Езуса? А можа, я сярод натоўпу, які выдаў яго на смерць? Пане, прабач мне за ўсе сітуацыі, калі я пабаяўся вызнаваць сваю веру, калі засаромеўся гаварыць пра Цябе, абвяшчаць Твоё слово, і калі не абараніў Твоё імя ад злых і лжывых прамоў. Езу, прашу, дадай мне веры і ўмацуй яе ўва мне, каб я без страху мог сведчыць пра Цябе сваім жыццём. Стацыя 14. Езуса кладуць у грабніцу. Кланяємося тобі, пане Єсу Христе. Езу, цябе кладуць у цёмную грабніцу. Усё выглядае як канец, цемра, безнадзея, боль. Але менавіта ў гэтай пустэчы пачынаецца ўсё тое, што цяжка разглядзець чалавечымі вачыма. У кожнага чалавека ёсць моманты сваёй асабістай грабніцы. Я апранаю маску радасці, калі ўнутры хочацца рыдаць. Маску сілы ў час, калі мне балюча і самотна. Я хаваю свае раны, стомленасць, страхі, і магу нават забыцца, як сапраўды выглядаю. Але гэтыя маскі так вычэрпваюць мяне, што здаецца ўсё скончана, і знаходзячыся пад гэтым цяжарам, ужо няма сіл падняцца і ўбачыць свет наперадзе. Але ты, Езу, сваім прыкладам паказваеш, што грабніца – гэта не канец, што за цемрай і смуткам можа прыйсці ў васкрашэнне. Ты ведаеш мяне, мае недахопы і слабасці, тое, што я хаваю ад свету і ад самога сябе. Ты ўваходзіш у маю цемру і асвятляеш яе сваім бляскам. Езу, дапамажы мне не баяцца зняць свае маскі перад табою і прыняць свае недахопы. Навучы мяне давяраць табе, бо ты маеш уладу ўваскрасіць ува мне ўсё, што я пахаваў. Учора, сёння, заўтра. Кожны дзень Бог паказвае праўду пра мяне. Што яна кажа? Я не горшы за іншых. Я іншы. У гэтай іншасці можна быць прынятым, любімым, дастатковым, цэласным. Для гэтага не патрэбны фільтры і маскі. Свет патрабуе мяне такім, які я ёсць. І такая праўда аб кожным з нас. Але варта памятаць, спакусы будуць наведваць. Трэба вучыцца даручаць іх Богу перш, чым яны дакрануцца сэрца. Калі буду ўглядацца ў любоў Хрыста, занурацца ў яе, гэта можа стаць штуршком да пазнавання майго сэрца, якое мае здольнасць шукаць, змагацца за тое, што прагне, якое здольнае рызыкаваць, выбіраючы жыццё без масак. У адваротным выпадку я свядома выбіраю трываць у сваёй рэчаіснасці і нязменнасці. Я працягваю жыць у фальшы, здраджваючы яго вернасці. Каб атрымаць адпуст, памолімся ў інтэнцыі святога Айца. Ойча наш, который ёсць у небе, Святися імя Твое, прийди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так і на
дай нам сьогодні, і відпусти нам провини наші, як і ми відпускаємо винуватим нашим. І не вводь нас у спокусу, але збав нас від злого. Вітай, Мария, Повна ласки, Пан з тобою, благословлена ти між жінками, і благословлений плод лона Твоего, Ісус. Святая Марія, Мати Божия, молися за нас грішних, тепер і у хвилину смерті нашої. веру ў Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Христа, адзінага Пана Ісуса Христа, Сына Яго Божага адзінароднага, з Айца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святлога ад святлога, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і уцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос, паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праворуч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляе праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю воскрешення памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амін. Вельмі хочацца падзякаваць нашай францішканскай моладзі, што ўзнялі падчас гэтага крыжовага шляху тэму масак, такую актуальную. Часта мы карыстаемся з масак, самі таго не ўсведамляючы. Дзякуй шчыры ўсім, хто рыхтаваў гэты крыжовы шлях, пісаў разважанні, укладваў столькі сілы, працы у падрыхтоўку атрыбутыкі. Давайте за нашу моладзь таксама памолімся, як падзяку такую, як благословенне для іх. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амін. Запрашаем застацца на Еўхарыстыю. Таксама браты ў канфесіяналах спавядаюць. Можна прыступіць да сакраменту споведзі, калі хтосьці яшчэ не прыступаў. Ну і пасля святой імшы, як мы абяцалі, таксама гэта магчымасць паспавядацца будзе. Будзе так званы вечар канфесіяналаў сёння, таму запрашаем скарыстацца з гэтай магчымасці. Калі ведаеце кагосьці, хто яшчэ думае, калі б гэта зрабіць, можна смс-ку напісаць, што вот сёння сама то. Пан з вамі. Нехай вас благословіць і сцеражэ Бог Усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы.